Матильда. Паскарп. Того дня я дрімала після доброго обіду, як тут раптом бум, бах, землятрус. Я чекала, що зараз з'явиться лава, але з'явився крот. Вибачайте, спадариня Матильда. Я так спішався догнати черв'яка, що втратив орієнтацію. Дивлюся я з вас, спадар крот. У вас такий незвичайний талент, ви вмієте ходити під землею, а ви гети дар марнуєте на нейких черв'яков. Ці чулі ви калі про скарби? Ці про золоті монети, сховані під землею? Ви могли б бути славутим археологом, і вам не прийшлося б у поті твару льотати за усякою женерою. Але черв'яка я унюхаю здалек, а ось монету, яка ніяк не пахне, знайти немагчимо. Помиляєтеся. Сьогодні у нас уже є металошукальники. Ми з вами утворимо археологічну команду. Я наверсі буду визначати, де знаходиться метал, а ви до його докопаєтеся. Ми тут же почали працювати. Що це ми знайшли? Може, це який культовий предмет бронзового віку? Це усього тільки зламана мотика. Яще ми знайшли діравий друшляк, мльон від м'ясорубки і 200-грамову гірку. Ми вже хотіли на усе плюнути, як раптом детектор почав піщати, як шальоний. Крот нирнув у землю. Не можу зворушити з місця. Нечто дуже велике. І всередину не можу трапити. Гэта бабіты жалезам куфар. Я принесла яму дрыль. Асцярожна, там могуць быць каштоўныя ўпрыгожванні і залаты посуд. Тьху, які гнюс. Што гэта? Спадару крот, вы ж знайшлі нафту. Гэта найвялікшы скарб у свеце. Будзем яе разам прадаваць. Ды што вы з гэтым мазутам і на кірмаш? Нафтай гандлююць зусім іначай. Мы пайшлі проста ў міністэрства гандлю. Мікі Балабол, прэс-сакратар, Мілаш Адпіскін, рэферэнт, Язып Новы, намеснік, вахцёр. Але ніхто на нас не зважаў. Мы надта сціпла выглядаем, таму ніхто нас не прымае. Я ў тэлевізіі бачыла людзей, якія гандлююць нафтай. У іх на галовах такія ручнікі. Вось, цяпер мы выглядаем, як сапраўдныя шэйхі. Осторожно, мышь! Спадару кудлачок, да помазите! Тут выбег вахтер во униформе и погнался за нами. У кабинетах правды не знойдешь. Зробим усё по-иншему, уздымем лямант у прессе. Алло? Редакция? У залужы знойдзеная нафта. А міністэрства гэтым зусім не цікавіцца. Калі мы вярнуліся, то фонтан нафты знік, а месца ахоўвала паліцыя.
По телевізії обвістили, що ніякі вандали попсували нафтопровод і попросили пробачення за новину про знаходку родовища нафти. Мовляв, гэта была ўсяго толькі качка. Як яны здагадаліся, што ім званіла я? Не разумею. Але Крот пакрыўдзіўся, што па тэлевізары згадалі толькі мяне. Нафту знайшоў я. Спадарыня Матыльда ўсяго толькі дарадчыца. Як толькі паліцыянты гэта пачулі, то ні пра што не пытаючыся надзелі нам кайданкі, пасадзілі ў машыну і адвезлі ў турму. У які скандал вы нас ублыталі? Нялёгка будзе адсюль вылезці. Чаму гэта? Падлога гліняная, пракапаем. Уцячы з турмы? Гэта толькі пагоршыць нашу віну. Я пачакаю справядлівага суду. Між намі звярамі? Я б не разлічваў на справядлівасць чалавечага суду. Ви правда хочете застаться? Ну, я і пайшла за ім. Мушу признати, що Крот мав рацію. Я люблю пригоди, але без дай причини йти під суд. Ні за вошта. Переклад Макс Щур. Текст читала Руся Шукюрова.